Вітаю, сябры, гэта Еўрарадыё, мяне завуць Маша Калеснікава і мой сённяшні госць, кіраўнік праекту «Кошту Рада», эканаміст Владимир Кавалкін. Владимир, вітаю. Дзень добрый всем. Натуральна, што сёння мы будзем гаварыць пра эканоміку і ў прыватнасці пачнем з сельскай гаспадаркі. Там адбываюцца нейкія дзіўныя рэчы у Владимира, можа нават не дзіўныя. Па-першае, ёсць нейкія праблемы пастаянныя з надоямі, па-другое, Беларусь пачала масава набываць, скупляць свініну ў Расіі, так? Пастаянна ідуць нейкія гаворкі пра падзёж скаціны, Лукашенко з гэтым зноў разбіраецца. Такое вось, здаецца, кола, па якім увесь час ідуць у сельскай гаспадаркі і нічога не атрымліваецца ў людзей. Так, што адбываецца ў гэтай галіне? Чаму убохіванне грошай, у тым ліку і падаткаплацельшчыкаў не прыводзіць да нейкіх пераменаў? Тут трэба адрозніваць эканамічны стан, піар-кампаніі Лукашэнкі, цалкам інстытут менеджменту ў сельскай гаспадарцы, то бок гэта такое пытанне шматграннае, тут трэба паразважаць. Калі казаць пра такі звычайны эканамічны стан, сельская гаспадарка Беларусі запаволіла рост ВУП праз тое, што уборачная кампанія пачалася вельмі позна праз надвор'е. То бок і ВУП падупаў праз гэта, і мы нават не ведаем, які будзе ўраджай. Шмат хто кажа, што праблемы з ростам ВУПа, праз праблемы сельскай гаспадаркі, але праўда палягае ў тым, што мы насамрэч не ведаем, бо сельская гаспадарка надта залежная ад стану надвор'я. Калі, напрыклад, дрэннае надвор'е, уборачная пачынаецца пазней, то і адбіваецца гэта пазней на росце ВУП. Напрыклад, нейкі месяц можа быць спад, а іншы месяц узрост, то бок. Пра сельскую гаспадарку трэба казаць ужо бліжэй да восені. Там жнівень, верасень, там будзе зразумела, што з ёй адбываецца з эканамічнага пункту гледжання, ці там ёсць ураджай, ці няма ўраджаю, і так далей. Тое, што там Лукашенко пастаянна ездзіць, змагаецца за надоі, змагаецца з падзяжом і гэтак далей. Гэта звычайная такая, ведаеце, калгасная эканоміка, савецкага тыпу. Калі дырэктарам калгасаў ставяць вал, яны павінны гэты вал выконваць, калі яны выконваюць вал, ім ставяць яшчэ большы вал. І звычайна, як яны выконвалі ў Савецкім Саюзе, так і пра Лукашенка, яны робяць прыпіскі, яны робяць махінацыі і так далей. Быццам бы Лукашенка пра гэта не ведае, прапрацаваўшы сам калгаснікам столькі гадоў. Звычайна, гэта піар-кампанія, паказаць добры цар, кепскія баяры, якія там не клапоцяцца ні пра што. Але тут праблема цалкам у сістэме. Сістэма неэфектыўная, сістэма не дазваляе дзяржаўным калгасам быць гнуткімі, нават калі яны хочуць, калі яны маюць намер, калі там, не ведаю, таленавіты менеджер калгасу з'явіўся, не ведаю, нехта малады, там начытаўся кніжак, пачаў рабіць нейкі маркетинг, менеджмент, там бізнес-працэсы, ствараць нейкія тэхналагічныя умовы, нешта закупляць. Нават калі такі чалавек з'явіцца у калгасе дырэктарам калгасу, ўсё адно гэта сістэма яго з'ядзе, і ён будзе павінен працаваць з гэтымі прыпіскамі. Калі ты робіш прыпіскі, то ты лёгкая цэль, каб зрабіць на цябе атаку, піар-атаку. З боку Лукашэнкі паказаць, што ён клапоціцца пра народ і пра краіну, а на месцы гэтыя дырэктары калгасаў, яны там бяруць хабар, яны там нічога не робяць і гэтак далей. Часткова гэта праўда, бо адтуль уходзяць даволі хутка людзі таленавітыя ў больш прыбытковыя галіны. Часткова не, бо сама сістэма створаная за савецкім часам, яна такая, Лукашенка яе зноў перастварыў пасля 4-6 год незалежнасці, то бок яно так і працуе. А што датычыцца, напрыклад, дзіўных дысбалансаў імпарта-экспарта з Расіі, то гэта таксама часткова праз неэфектыўнасць, бо беларускія калгасы яны неэфектыўныя, яны могуць без падтрымкі губляць сваю прыбытковасць і сваю эфектыўнасць
праз ценовую канкурэнцыю. Ну папросту вялікія аграпрамышленыя канцэрны, якія існуюць у Расіі, гэта вельмі вялікія, там на ўсю Кубань, напрыклад. Яны могуць працаваць значна эфектыўней праз тое, што па-першае, яны рыначныя, яны зарабляюць грошы, праз другое, яны добра укладаюцца ў тэхналогіі і добра укладаюцца ў абсталяванні і добра укладаюцца ў гнаенні. І праз гэта, праз правільную сельскую гаспадарку яны могуць быць больш эфектыўнымі і у іх цана можа быць ніжэйшая. Гэта першае. А другое, гэта праз тое, што уручную кантралююцца цэны рэжымам Лукашенка ў Беларусі. Можа быць так, што, напрыклад, нейкую сыравіну, нейкія прадукты, сельхазпрадукты папросту невыгадна прадаваць у Беларусі, іх лепей прадаць у Расію, напрыклад, а потым прывезці назад уже ў пераробленым відзе. Ну, это можа быць, напрыклад, з экспартам мяса, а атрымліваць назад уже каўбасы, напрыклад. Вось. Гэта можа выглядаць з экспартам збожжа і закупкай там кандіцеркі нейкай і гэтак далей. То бок, тое, што мы бачым, гэта такі шматгранная праблема, якая там мае шмат чыннікаў і няма аднаго чынніка, няма аднаго складніка, які ўплывае на стан сельскай гаспадаркі ў Беларусі, але можна сказаць, што пакуль вось гэты дырэктыўна-камандны строй пануе у беларускай сельскай гаспадарцы, яна ніколі эфектыўнай не будзе. То бок нават вось гэтыя грошы, якія ўбухваюцца ў тыя ж новыя тэхналогіі, а іх ўсё ж закупляюць, так, бяруць нейкія крэдыты, каб набыць там нешта, то бок гэта ўсё адно не паўплывае ні на што. Гэта можа ўплываць у нейкім калгасе, які мае гэтыя новыя тэхналогіі. Вось. Але тут праблема палягае ў чым? Калі ты станеш, прыбытковым, напрыклад, то табе далучаць стратны калгас. То бок, нават калі ты такі кемлівы, дасведчаны, энергічны дырэктар калгасу, табе невыгадна, нават калі ты там атрымаў нейкі крэдыт і уклаўся у тэхналогіі, табе невыгадна паказваць нейкую прыбыль. Ось, ты ўсё адно будзеш думаць, як паказаць страты, каб да цябе не далучылі іншы калхоз, які ты потом будзеш вымушаны цягнуць. То бок, у нас не ўзнагароджваюць тых, сама сістэма не ўзнагароджвае тых, хто эфектыўны. Іх наадварот, іх становіцца горшым. Простое і адбываецца тое, што адбываецца. Тут же ж вось Лукашенко нядаўна паабяцаў прэміі вялікія тым кіраўнікам раёнаў, так, хто пераможа малыя надоі і падзеж скаціны. Але, у прынцыпе, гэта ж не кіраўнікам калгасаў, праўда? Так, па-першае, гэта не кіраўнікам калгаса. Ось. Па-другое, а як кіраўнік раёна можа паўплываць на надоі? Сам паедзе даіць? Ці стане побач з кіраўніком калгаса і будзе арганізоўваць працэсы там? То бок, гэта вельмі дзіўная сітуацыя. Адначасова з сельскай гаспадаркай яшчэ падае і рост прамысловасці. І калі горна-здабыўчая прамысловасць яшчэ там больш-менш трымаецца, так, то запрацоўчай зусім бяда. Чаму так? Чаму вось гэтыя дзве галіны ідуць у мінус? Ужо з сельскай гаспадаркай мы разабраліся. Вось, і як у цэлым гэта ўсё адбываецца на эканоміцы і на заробках? Там яшчэ і складскія запасы растуць. То бок, мы бачым, што не проста спад вытворчасці, але яшчэ і складскія запасы растуць. Гэта азначае, што попыт на беларускую прадукцыю ў Расіі ён спаў. Вось, то бок, праз праблемы ўнутраныя расійскія менш грошай стала, вышэй канкурэнцыя стала. Ось, беларускія тавары перасталі быць канкурэнтназдольнымі на расійскім рынку, і мы бачым тое, што зараз прадаць тое, што было зроблена, ўжо цалкам цяжка. Гэта таксама гэта нам указвае на перагрэтую эканоміку. Дарэчы, вось міністр эканомікі, так, кажа, што ўжо ў жніўні-верасні сітуацыя ў прамысловасці выправіцца, у тым ліку за кошт дыверсіфікацыі экспарту з упорам на краіны СНД і Кітай. А вось наколькі гэта рэалістычны сцэнар і ці магчыма выйсці вось на гэты ВУП, яны кажуць, у 4,1%, так?
і ці пракаціць увогуле гэтая ўся гісторыя з дыверсіфікацыяй? Ну, з дыверсіфікацыяй хутчэй за ўсё не, бо куды можна дыверсіфікавацца? Украіны няма. Праз вайну можна дыверсіфікацца на Каўказ, там Беларусь не тое, каб цікавая, бо там, напрыклад, Турцыя побач, і сярэднюю Азію, там Кітай побач. Ну, то бок, калі ісці ў гэтыя краіны, трэба быць канкурэнтназдольным з Турцыяй і з Кітаем. То бок, з вялікімі дзяржавамі, з вялікімі рынкамі. І мала просто зрабіць добры прадукт і нават па добрай цане прадукт гэты прадаваць. Трэба яшчэ дадаць сервіс і крэдыт. Гэта тое, чаго ў беларусаў няма. Кітайцы разам са сваім прадуктам яны даюць крэдыт, яны адразу робяць сервіс. Таму кітайскі прадукт ён значна больш прывабны. Кітайцы разумеюць, як будаваць сваю прамысловасць і як гандляваць гэтай прамысловасцю. Яны, дарэчы, навучыліся гэтаму ў немцаў. Немцы былі самыя актыўныя дзесьці там, наверное, напэўна, да 2010-х гадоў. Вось яны таксама рабілі. Кітай навучыўся і таксама робіць. То бок, калі казаць пра краіны СНД, ну, трэба будзе змагацца з Турцыяй і з Кітаем і з магчымасцямі турэцкіх банкаў, кітайскіх банкаў, а яны цалкам не параўнальныя з беларускімі банкамі, з беларускай прамысловасцю. Ну, калі дагэтуль не перамаглі, то зараз дакладна не пераможам. Калі казаць пра краіны Афрыкі, там Кітай сядзіць цалкам. Там Афрыка, яна вялікая, там ёсць французская частка вялікая, ёсць куды Кітай ўжо зайшоў, але зноўку, калі вы хочаце прадаваць нешта там у вялікіх маштабах, вам апроч добрага прадукта па добрай цане патрэбна яшчэ крэдытная падтрымка спажыўца вашага прадукта, каб той самы трактар узяць у крэдыт. Напрыклад, там афрыканскі фермер, каб узяў гэты трактар у крэдыт. Плюс сервіс, то бок, каб ён разумеў, што калі ён взяў гэты трактар у крэдыт і працуе з ім, і калі ён паламаецца, ён ведае, дзе купіць запчасткі, як яго адрамантаваць. Няма сервісу, няма крэдыту, няма продаж. А чаму беларусы гэтага не робяць? Па-першае, праблема менеджменту і кіраўніцтва. Як ствараюцца так званыя сеткі продажу тавараў, альбо яны іх называюць тавараправадзящыя сеці. Вось. Вельмі добры прыклад быў з, напэўна, расследаваннямі Белпола пра тое, як гандлююць белазамі ў Расіі. То бок гэта заўсёды канторка кагосьці з сыноў Лукашэнкі ці прыбліжаных да Лукашэнкі, якая займаецца папросту перапродажам белазаў. Вось. І тое самае адбывалася і з гарызонтам, напрыклад. Я гэта добра ведаю, бо я працаваў на гарызонце па размеркаванні 3 месяцы. Дарэчы, у аддзеле знешнеэканамічнай дзейнасці я гэтыя тэлевізары адпраўляў у Казахстан. У Казахстан і ў Малдову. Бралі? Не вельмі бралі, і попыт скарачаўся яшчэ тады. Гэта быў 2006 год. Гэта было вельмі даўно, і гэта былі яшчэ кінескопныя тэлевізары, і толькі з'яўляліся вось гэтыя плоскія. Вось. І гэты метад дыстрыбуцыі, ён не пра тое, каб заняць рынак, зарабіць грошы, ён пра карупцыю, то бок, каб блізкія да сям'і людзі зарабілі грошы. У іх няма ў галаве там заняць рынак, збудаваць моцную пазіцыю. Ну і праз гэта яны думалі, як зрабіць добры сервіс, як зрабіць добры крэдыт, як наладзіць там стасункі на десятгоддзі з мясцовымі уладамі, мясцовымі элітамі, мясцовым бізнесам, каб гэта было так узаемна і узаемна выгадна. Яны папросту з'яўляюцца вось гэтымі пракладкамі паміж канечным спажыўцом і заводам, неважна, там Белаз, МТЗ, МАЗ. То бок яны на гэтым зарабляюць. У іх у галаве няма пра тое, каб збудаваць бізнес працуючы з маркетынгам, сервісам, з крэдытам, з падтрымкай спажыўца, каб спажывец быў задаволены, каб даследаваць праблемы спажыўца, паляпшаць тавар. Іх гэта не клапоціць. Іх клапоціць сёння атрымаць маржу, вывесці маржу ў нейкія эміраты і там з палюбоўніцай адпачываць. Таму так і робіцца.
Дарэчы, пра Расію, так, вы сказалі, што эканоміка расійская слабне, грошай становіцца менш, тым не менш, вось Лукашенко просіць чарговы крэдыт для Беларусі. Так, ці, ну, па-першае, навошта, там што дзіркі нейкія ў бюджэце, так, адкуль гэтыя дзіркі, ну і ці дасць Расія крэдыт у той час, калі сітуацыя ў саміх непростая? Хутчэй за ўсё дасць, але на ВПК. На военную вытворчасць, на военную прамысловасць. В Расіі патрэбны кампаненты і ўвогуле калі Лукашенко добра скеміць, ён можа стаць, ведаеце, такім своеасабовай Чэхіяй пры Трэцім рэйху, пры Гітлеры. Ось, то бок краіна, якая такая марыянетачная, але з'яўляецца моцнай прамысловай краінай у сферы ВПК. Вось, гэта тое, што можа зацікавіць Пуціна. Вось, і калі Лукашенко будзе развівацца ў гэты бок, то яго шмат што атрымаецца. І пад гэта ён атрымае крэдіты, ось, хутчэй за ўсё закупіць нейкія лініі, зможа камплектуху да расійскай абаронкі рабіць там, гэтак далей. Вось, цікава ли даваць крэдыты проста? Ну, не цікава. Здаецца, пад нафтаперапрацоўку, пад нешта такое. Пад нафтаперапрацоўку ўвогуле нікаму не цікава. Гэта падаткавы манёвр расійскі, і яны там... Праблема ў чым была? Беларусь, рэжым Лукашэнкі, не Беларусь, рэжым Лукашэнкі атрымліваў такі схаваную субсідыю праз нізкі кошт нафты. У Расіі адбыўся налогавы манёвр, праз які Беларусь павінна плаціць, вось, значыць, гэтыя акцызы дадатковыя. Вось. І каб зберагчы гэтую сітуацыю, яны там амаль што 10 год спрабавалі з Пуцінам дамовіцца, што яны будуць атрымліваць зваротны трансфер. То бок гэтыя грошы будуць вяртацца назад, бо без гэтых грошаў там бюджэт Лукашэнкі не сходзіцца. Балансу няма. Вось, то бок, я не думаю, што там нейкая нафтаперапрацоўка ў Беларусі пачне працаваць. Хутчэй за ўсё ідзе вось гутарка пра гэта, пра такую скрытую субсідыю, схаваную субсідыю. Калі мы ўжо ўзгадалі ВПК, военно-прамысловы комплекс, як вам наведа пра тое, што ў Мінску нібыта ўжо будуецца завод беспілотнікаў у цэнтры, так, і што там збіраюцца ў год, здаецца, там больш за 900 іх рабіць. Гэта пра што сведчыць і як гэта, ну, вось выратуе беларускую эканоміку і палепшыць яе? Ну, гэта цалкам логіка працэсу. Як я казаў, Пуціну выгадна мець у Беларусі нейкую такую аутсорс ВПК. Чаму выгадна? Таму што, ну, па-першае, Беларусь не з'яўляецца, пакуль што не з'яўляецца арэнай для вайны, то бок гэта бяспечна. То бок дроны, хутчэй за ўсё, па гэтых фабрыках не прыляцяць. Другое, Лукашенко там пастаянна маневруе, нешта спрабуе зрабіць. Захад, ён не ідзе такой адзінай сілай, то бок санкцыі могуць быць розныя, і вось праз розныя дзюры можна будзе закупаць камплектуху, там нешта праз Расію, нешта праз Беларусь, нешта Беларусь будзе закупаць, не ведаю, там праз краіны Сярэдняй Азіі і так далей. Карацей, рабіць схематоз, але рабіць вось гэтую ваенную вытворчасць. То бок гэта цікава і Лукашэнку, гэта цікава Пуціну, гэта звычайна цікава тым пры лукашэнкаўскім бізнесменам, якіх курыруе КДБ беларускі. Ось, рабіць гэтую вытворчасць, нават гэта цікава людзям, якія заробяць зарплаты, ось, якія могуць лічыць, што грошы не пахнуць. Ось, то бок, тут цалкам згода паміж Лукашэнкам і Пуцінам, тут супадаюць інтарэсы, і хутчэй за ўсё, калі Пуцін будзе працягваць вайну ва ўкраіне, калі ён будзе спрабаваць рабіць нейкую эскалацыю з іншымі краінамі, яму Беларусь вось як такі нейкі зборачны цэх да расійскага ВПК, Беларусь яму цікава.
Калі мы ўжо да гэтай тэмы падышлі, супраць Расіі і Беларусі ўвялі санкцыі, ўсё ж гэты 18-й пакет задзейнічаў. Так, наколькі ўсё ж яны сур'ёзныя санкцыі і калі яны сапраўды будуць дзейнічаць, што чакае, будуць дзейнічаць і супраць Расіі, так? Што чакае нашу краіну ў гэтым выпадку? Санкцыі сур'ёзныя, але яны не сектаральныя. Ну, то бок, там 34 банкі адключылі ад SWIFT, а іншыя не адключылі. Ну, гэта тычыцца нас, а што тычыцца Расіі? Вось, ну, про Расію няхай расійскія эканамісты там думаюць. Меня больш цікавіць беларуская сітуацыя. І калі казаць пра беларускую эканоміку, ну, нават калі банк прыватны, ну, прыйдзе КДБшнік і скажа, ну, вось, ёсць добрыя людзі, ім трэба дапамагчы. Ось, адкрыць фірму, 2 фірмы, 3 фірмы, зрабіць нейкія пракладкі, каб ганяць грошы, гэта вельмі лёгка. Ну, то бок, калі там Еўразвяз і ЗША хочуць цалкам спыніць імпарт санкцыёнкі, ну, трэба адключаць адразу ўсе банкі. А калі яны адключаюцца вось такім чынам, ну, гэта хутчэй такія сімвалічныя санкцыі паказаць. Мы бачым, што вы там робіце нешта недобрае, ай-яй-яй, ось, але змагацца з вамі не збіраемся. Так яно выглядае. Так можа зусім іх не ўводзіць? Ну, гэта пункт гледжання Еўрапейскага звязу і ЗША. То бок беларусам, як у эміграцыі, так і ўнутры, гэта адбіваецца вельмі ўскосна. Ну, на беларусаў унутры гэта адбіваецца праз тое, што з'яўляюцца праблемы, там неяк аплаціць цяжэй становіцца, неяк бізнес цяжэй становіцца рабіць, праверкі дадатковыя і так далей. Для беларусаў, якія жывуць у дыяспары, ну, гэта не вельмі адбіваецца, бо гэта не надта хістае рэжым Лукашэнкі, ось, уся гэтая сімвалічная, усе гэтыя сімвалічныя санкцыі. Вось. А Еўразвяз і ЗША, ну, вось, яны лічаць, што яны мусяць зрабіць нейкі выгляд, што яны нешта робяць, там палітыкі нешта робяць. Ну, вось так робяць. Так змагаюцца з Пуціним, так змагаюцца з Лукашэнкам. Значыць, давайце пра вось гэты самы долар, які пачынае расці. То бок, мы з аднаго боку маем гандлёвае пагадненне новае паміж ЗША і Еўразвязам, так? З другого боку мы маем ультыматум, які Трамп Пуціну паставіў, і тут жа маем вось гэты рэзкі рост долара ўверх. Так? Хаця гэта яшчэ не нейкія там лічбы, якія былі, напрыклад, да прыходу Трампа, але тым не менш. Колькі яшчэ засталося жыць гэтаму таннаму долару, так? І што рабіць беларусам цяпер? Бегчы ў абменнік, не бегчы? Што датычыцца там таннага дарагога долара, ён зараз недарагі, там невялікі адскок адбыўся, і пакуль што на гэтым усё. Ну, так. Пра што ён адбыўся? Праз тое, што сапраўды дасягнута пагадненне, і бізнес зараз разумее логіку гэтых всіх тарыфаў, як все будзе працаваць. То бок бізнесу шкодзяць нават не столькі высокія тарыфы, сколькі незразумелая сітуацыя па тарыфах. То калі тарыфы высокія, ты можаш зрабіць бізнес-план і разумець свае выдаткі. Калі ты не разумееш, якія будуць тарыфы, вось гэта сапраўды праблема. Праз гэта рынкі яны адказваюць пазітывам. То бок, ну, вось зараз зразумелая сітуацыя. Гэта не з'яўляецца паказчыкам нейкім стану эканомікі ЗША ці Еўразвязу. Гэта такі звычайна сітуатыўны паказчык рынкаў на пазітыўную інфармацыю. Больш нічога. Ці бегчы беларусам у абменнікі ці не? Я б не бегаў. Вось. То бок, вы думаеце, не будзе нейкага такога далейшага скачка моцнага? Хутчэй за ўсё не, бо у Трампа палітыка непрадказальная, там можа скакаць туды-сюды. Тым больш мы, здаецца, мінулым разам гаварылі пра тое, што яму гэты танны долар у прынцыпе выгадны. Так, і гэта таксама важна, яму танны долар выгадны. І у яго манера весці бізнес, вось яна такая. А такая манера весці бізнес, яна звычайна прыводзіць да таннага долара. Бо няма ўпэўненасці на рынках, як яно будзе. А калі няма ўпэўненасці, ты не ўкладаешся ў актыў.
у які ў цябе няма ўпэўненасці. То бок гэта цалкам спекуляцыі, гэта не тое, ведаеце, што я вось пасядзеў, падумаў, разважыў, ёсць нейкая стратэгія, нейкая полісі ў Трампа, ён на гэтай полісі намагаецца, я раблю сваю стаўку і там праз, не ведаю, куплю сёння даляры, праз 2 гады прадам і нешта там зараблю на гэтым. Ці наадварот, прадам даляры, куплю рублі і заработаю. Прадай гітару, купі каня, я адразу згадваю песню. Так, то бок гэтая волатильнасць, якая ёсць, яна праз вось энергічную асобу Трампа, а не праз тое, што адбываецца ў палітыцы, на рынках і гэтак далей. Вось гэтыя хістанні невялікія, я кажу. Звычайна, што цалкам вось, манера паводзіць Трампа, яна прывяла да таго, што долар патанеў. Але вось гэтая мікравалатильнасць, яна якраз непрадказальная. То бок, ну, як жылі, так і жывеце. То бок, у прынцыпе, нават калі Трамп наложыць зараз нейкія суперсанкцыі на Расію, так, кажуць, што такога не будзе пасля гэтых 10 дзён ультыматума, але калі раптам, то ўсё адно долар не зменіцца, не чакаць гэтага росту моцнага. А у Расіі і ЗША не такі вялікі таваразварот. То бок там, калі накласці санкцыі, гэта не надта моцна паўплывае. Паўплываюць другасныя санкцыі, але ў такім разе Трамп будзе вымушаны накладаць санкцыі на Індыю і Кітай. Ну, ці будзе ён накладаць санкцыі на Індыю і Кітай праз тое, каб наказаць Расію? Ну, я сумняюся. Ну, то бок мы бачым, што Трамп, ён такі непрадказальны, рацыянальны, энергічны, але ну, я думаю, што яму падкажуць, што гэтага рабіць не трэба. Калі вы ўжо там не ідзеце супраць Кітаю наўпрост, як кажуць, запушчаным забралам і ўперод у эканамічную вайну, ну, сапсаваць адносіны з Кітаем праз тое, што ты хочаш наказаць Расію, ну, гэта безглуздзіца. Владимир, тут есть у нас такое практичное питание. Как самому можно проверить дома купюры долларов и на плесень и залитость водой? Жена ходила в обменник, не взяли сотку. У вас есть некая рекомендация? Не ведаю. До речі, чому раптом ось почалося такое? Ну, многие белорусы скаржаться на то, что в банках часто не берут старые доллары. Все гоняются за новыми теперь. Мне падаецца, ёсць 1 ці 2 банкі, гэта Беларусьбанк, Белінвестбанк, які прымае гэтыя сапсаваныя купюры з дысконтам. Вось. А астатнія банкі, яны заўсёды ганяліся за вельмі прыгожай купюрай. Чаму? Таму што яна ўспрымаецца банкам не як сродак плацяжа, а як, ну, нешта накшталт золата. Калі там, ведаеце, трохі сапсаванае, золата не тое, можа не пайсці там. Навошта нам гэтыя выдаткі, яшчэ нам прыйдзецца там мяняць гэтую купюру з дысконтам. Навошта нам гэта? Лепей адмовіць і ўсё на тым. Так, давайте яшчэ пяройдзем да вось гэтай сітуацыі з валютай. Нацбанк заяўляе пра тое, што будзе выпускаць нейкі лічбавы рубель, так, каб замяніць крыптавалюты. І пераглядае правілы профільнага бізнесу. Вось пра што гэта гаворка, што гэта будзе такое, то бок крыптавалюты забароняць для разлікаў, для чаго гэта трэба? Я не ведаю, як там зараз у Беларусі з крыптавалютамі, ну, цалкам крыптавалюты гэта не простое, каб нешта забараніць ці дазволіць, яны жывуць сваім жыццём. Звычайна можна забараніць крыптавалюты, як забаранілі, напрыклад, сайт Еўрарадыё, ось, аб'явіць біткоін экстрэмісцкім фарміраваннем нейкім, так, і пасадзіць усіх спачатку на 15 сотняў, а потом на некалькі гадоў за тое, што у цябе ёсць біткоін. Ось, ну, ведаеце, такую анафему накласці на крыптавалюты. Ось. А так, яны жывуць сваім жыццём, крыптавалюты, ім не надта цікава, што адбываецца, бо яны створаны якраз пра тое, каб не быць залежнымі ад цэнтральных банкаў і радаў розных краін. Тое, што датычыцца лічбавага рубля, гэта цалкам спосаб кантраляваць эканоміку, бо лічбавы рубель гэта не проста
запіс у кніжцы банкавай, то бок разлікаў. Гэта яшчэ і магчымасць адслядзіць гэты рубель, то бок хто каму як плаціў гэтую ўсю гісторыю. Гэта першае. І другое, гэта магчымасць даць дазвол ці забарону гэтым рублём карыстацца. Вось, то бок у вас могуць ваш лічбавы рубель, напрыклад, як кажуць, адняць, заблакаваць. То бок цалкам лічбавая валюта гэта пра больш высокі кантроль над сродкамі грамадзян. Але гэта будзе тычыцца толькі юрасоб ці фізічных асоб таксама? Гэта ўсіх асоб будзе тычыцца, бо калі рубль лічбавы, ён тычыцца ўсіх. Вось маеце вы, напрыклад, не ведаю, там 5000 рублёў на сваім рахунку, лічбавых рублёў. Вось. Так атрымалася, што адсядзелі 15 сотняў, цяпер вы неблаганадзейны. Усё, вось вы, напрыклад, ужо не можаце, на вас наклалі санкцыю праз нейкі чыгуначны суд Гомеля, і вы ўжо не можете на гэтыя грошы купіць, ну, не ведаю, нешта праз інтэрнэт. Сацыяльны крэдыт, як у Кітаі, ведаеце? А гэты вось лічбавы рубель, яго можна набываць? Гэта звычайны рубель. Проста ў лічбавым варыянце, у банку. Так, плюс уся гісторыя транзакцый з гэтым рублём, плюс магчымасць забраць у вас гэты рубель ці накласці нейкую санкцыю на гэты рубель. Бо гэта той самы рубель, але плюс вось яшчэ ўся гэтая гісторыя. Уявіце, вось вы жылі сваім жыццём, хадзілі на працу, хадзілі у нейкі магазин, нешта набывалі, а у вас на вашым шляху там у пад'ездзе, на працы, у магазине павесілі камеру і сочаць за вами. Калі вы прыходзіце, што вы там робіце, што вы купляеце, гэтак далей. Вось ваше звычайнае жыццё, гэта жыццё з наяўнымі грашыма. А жыццё з камерай, гэта жыццё з лічбавым рублём. А ёсць такія аналагі ў свеце, ці гэта нашыя прыдумалі? Мне падаецца, што у еўразвязі было шмат гаворкі пра гэта, але пакуль я не ведаю, да чаго гэта дайшло. Ну, мы вось тут жывем і, здаецца, не чулі пра такое, што яно ёсць. Пакуль што так. І я думаю, што гэта тэма з аднаго боку вельмі папулярная, з боку Цэнтрабанка, напрыклад, і з боку спецслужбаў, таму што ім прасцей кантраляваць людзей. І гэтая тэма вельмі, да гэтай вельмі, хутчэй за ўсё, вельмі крытычна ставяцца праваабаронцы і людзі, якія займаюцца там персанальнымі свабодамі, праз тое, што гэта лічбавы гулаг. Так. Давайте яшчэ крыху паразмаўляем пра заробкі. У Беларусі павялічыўся разрыў паміж сярэднім і медыянным заробкам. Так? У лістападзе яшчэ летась ён складаў 31%, а ў траўні ўжо 31,7%. Вось пра што гэта сведчыць? Айцішнікі топы багацеюць па заробках. Звычайны народ не багацее, не так хутка багацее. Вось пра што гэта значыць. Гэта значыць, што калі вы бачыце справаздачу Белстата пра тое, што заробкі падраслі, а вы у сябе ў кішэні не пабачылі, як яны падраслі, альбо пабачылі, але ўзрост вашага заробку быў ніжэйшы за ўзрост інфляцыі, вось гэта той самы разрыў, таксама з дапамогай індэкса Джыні гэты разрыў вымяраецца. Вось гэта так званае расслаенне грамадства адбываецца на багатых і бедных. Чаму большасць беларусаў жывуць ад заробку да заробку? Чаму не ўмеюць капіць грошы, ашчаджаць? Я думаю, што шмат беларусаў умее капіць. Вось калі паглядзець, як беларусы мяняюць туды-сюды валюту, мне падаецца, там жа можа сотачка на сотачку быць. А хто яго ведае? Ну вось, калі паглядзець, як мяняюць туды-сюды валюту, хутчэй за ўсё яны там нешта хаваюць, а ўсім распавядаюць, што нічога няма, каб не прыйшлі і не забралі. Ну, звычайна беларусы людзі небагатыя, бо у сацыялістычным краю багатым быць цяжка
Апроч таго выпадку, калі ты вельмі блізкі да дыктатара. Ну, калі ты блізкі да дыктатара, ты яго кашалек, тады можаш разбагацець. А вось на якіх-небудзь там канцэсіях, прэферэнцыях і гэтак далей. А сацыялізм гэта равенства у жабрацтве звычайна. То бок, вось наколькі мы беларусы роўныя у гэтай нашай беднасці, але стараемся нешта ашчаджаць. Нейкі даляр купіць, еўра купіць. Вось, калі курс туды-сюды скача, прадаць, зноў купіць. Нешта стараемся зарабіць. Але сітуацыя вось так выглядае. Дзякую, Владимир. Будзем заканчваць. Я нагадаю сябры, што госцем жывога эфіру Еўрарадыё стаў эканаміст, кіраўнік праекта «Кошту раду» Владимир Кавалкін. Я, Маша Калеснікава, з вамі развітваюся. Добрага вечара. Добрага вечара ўсім. Да пабачэння.